привет, с вами путешественник. И сегодня у меня новины за красавік 2026 года у 21 годину. Будаўніцтва чацвёртай лініі метро пачнецца ў мінскім раёне Серабранка. Сапраўдным планам устанаўліваецца этапы рэалізацыі праектных рашэнняў. Першы этап рэалізацыі да 2027 года, разліковы тэрмін рэалізацыі да 2030 года. Тунэль новай лініі пройдзе у раёне вуліцы Сямёнава. Ён працягнецца да пляцоўкі побач з цэнтрам тэхнічнай творчасці для дзяцей. Тут павінна з'явіцца станцыя Серабранка. У будучыні яна будзе часткай кальцавой лініі. Праектам таксама прадугледжана будаўніцтва трамвайнай лініі на праспекце Ракасоўскага і падаўжэнне трамвайнага руху па вуліцы Якубава. Плануецца знос прыватнага сектара побач з вуліцай Сямёнава, а таксама былой вёскі Шэйбічы побач з вуліцай Якубава. Плануецца уладкаваць пляцоўкі для гульняў і адпачынку, спорт-пляцоўкі, альтанкі, пешаходныя дарожкі, малыя архітэктурныя формы і іншыя. Далей навіны будуць пра новы цягнік Мінск-2024, 5-вагонны для аўтазаводскай лініі. Трансмашхолдынг паставіць мінскаму метрапалітэну 15 вагонаў метро у 2026 году. Метро «Вагонмаш» і дзяржаўнае прадпрыемства «Мінскі метрапалітэн» падпісалі 25 лютага 2026 года кантракт на пастаўку 15 новых сучасных вагонаў метро «Мінск-2024». Мадэлі 81 765.7, 766.7 для беларускай сталіцы. Плануецца, што новыя вагоны, сфармаваныя ў 3 5-вагонныя саставы, будуць перададзены заказчыку да канца 2026 года. Кантракт быў падпісаны па выніках тэндуру на пастаўку рухомага складу для мінскага метрапалітэна. Мадэль цягніка Мінск-2024. Распрацаваная інжынерамі кампаніі ТМХ інжынерынг у адпаведнасці з тэхнічным заданнем мінскага метрапалітэна, сучасны дызайн, камфортабельнасць і камфортну і бяспекі на гарадскім транспарце. У цягніках нізкі ўровень шуму і вібрацыі ў вагонах, шырокія дзвярныя праёмы, у канструкцыі прымяняюцца дзвярныя механізмы з сістэмай процівазажація. Выкарыстоўваецца дадатковае асвятленне для інфарміравання пасажыраў аб адкрыцці і закрыцці дзвярэй. Напрыклад, наступная станцыя Пушкінская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Next station is Пушкінская. Please, mind the closing doors. Сістэмы вентыляцыі падтрымліваюць камфортную тэмпературу ў салоне цягніка ў любую пару года. У новых цягніках метро Мінск-2024 інавацыйная цягніковая сістэма бяспекі і аўтазнаўства. Яна абяспечвае бяспечны маршрут руху, усталяваную хуткасць руху, кіраванне цягай і тармашэннем. Сёння у метро беларускай сталіцы эксплуатуецца больш за 400 вагонаў, большая частка з якіх выраблена на МВМ. За апошнія гады ТМХ паставіў у Рэспубліку Беларусь
48 новых сучасных вагонаў Мінск-2024 у фірмовай сіняй белай ліўрэі. Цягнікі гэтай мадэлі пачалі эксплуатавацца ў мінскай падземцы з 2024 года. Гэта былі ўсе навіны. І так, калі вы глядзіце відэо без падпіскі, не забудьте подписаться на мой канал, поставить лайк, натиснуть на колокольчик, каб не пропустить новые видео, а таксама написать комментарий. А з вами был канал Гэта Путешественник. Вельмі, правда, стараюсь. Всем пока!